Даўным-даўно, далёка-далёка, дзе дакладна і сама не памятаю, можа, за трыдзевяць зямель, а можа, і ў трыдзявятым царстве, жыла-была матуля. І быў яе сыночак Ванечка, такі неслух, такі лянівец, такі абібок, ох, ох, ох. Ванечка, сыночак, дапамажы мне трошкі па гаспадарцы. А што я дапамагу? Ну, падлогу падмяці, посуд памый. Не буду, што я, дзяўчынка ці што? Насячы дроў тады, сыночак, бо печку няма чым паліць. Дзе я, а дзе дровы? Ты што, мама, мне же руки будут болеть. Ох, ох, хадзем тады разам у лес, прынясём ламачча і печку запалім, а то ў хаце ўжо зусім холадна становіцца. Ну, мама, адчапіся. Зусім мяне не шкадуеш. Схадзі сама. Ох, Ваня, Ваня. Ура, пайшла. Як добра. Можна рабіць, што хочаш. Не, не так. Я не хачу нічога рабіць. Я хачу нічога не рабіць. Я хачу адпачываць, паваляцца на ложку, у паталок папляваць ці мух палічыць. А то маці прыстае: «Ваня, зрабі тое, Ваня, зрабі гэта, вучыся, Ваня». А я не хачу, мне лянота. У гушчары старога лесу, у хатцы на курыных ножках жыла-была баба Яга. Любіла яна па свеце палётаць і нашкодзіць усім, асабліва не любіла яна капрызных, лянівых і няўдзячных дзяцей. І за што любіць гэтых абармотаў? Крычаць, пішчаць, нешта заўсёды патрабуюць. Дай, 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 купі, купі, купі. Тьфу! Адзінае, на што яны спатрэбны, дык толькі мне на абед. А мамачкі іх любяць, ах, сыночак, ах, дочачка, зла не хапае. Ой, люлі, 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 курачкі заснулі, а сыночак мой не спіць, жывоцік у яго баліць. Гэта яшчэ што? Ці хто? Хто пасмеў у маім лесе гаспадарыць? Хто дазволіў тут песенькі распяваць? Добры дзень, бабуля. Добры, калі не жартуеш. Хто такая? Чаго прыйшла? Дык вось галля хачу назбіраць. Холадна ў хаце, сыночак Ванька захварэць можа. Ах, сыночак! А чаго ж ён сам галя не назбірае? Хіба цяжка матулі дапамагчы? Нічога, як-небудзь я сама. Шкада, значыць, свайго сыночка. Вядома, шкада. Хто ж паклапоціцца пра яго, як не я? Хто пакорміць, згатуе ежу? Любіш яго? А за што? Хіба дзяцей любяць за нешта? Дзіўная ты, бабуля, сын жа ён мне. Не беражэ ён цябе, не дапамагае. За якія такія заслугі яму такая маці? Галоўнае, кажаш, пакарміць, а вось не будзе цяпер у яго мамы. Хутка, маці, павярніся і ў стол ператварыся. Крыглі, краглі, тарабагры. Хай цяпер частуюцца ўсе з гэтага стала, а не толькі яе сыночак. А Іван пакуль бяды не адчувае. Лёг паспаць, а прачнуўся ад холаду і голаду. Мама! Матуля! Я есці хачу. Мам, у хаце зусім холадна. Мама, ты дзе? Чаму ты маўчыш? А гаспадыня яшчэ з лесу не вярнулася. Ох, Чую, бяда здарылася. Як гэта не вярнулася? Чаму? Я ж зусім галодны і холадна мне вельмі. Ну што, кепска без мамы? Холадна? Холадна? Страшна? А хто маму крыўдзіў? Хто ёй зусім не дапамагаў? Адну ў лес хто адпусціў? Паглядзіш, як без мамы жыць-то лёгка. Табе ж ад мамы толькі смачна паесці трэба было, ды каб не перашкаджала табе. Я не хачу без мамы. Я больше не буду. Позна апомніўся. Мама, хутчэй за ўсё, у бяду трапіла. Вось інакш бы яна ўжо кінулася на пошукі свайго сыночка, памагчы яму. Выручаць трэба маму, хутчэй. Хутчэй у лес пабягу, а ты, дружок, калі раптам мама раней вернецца, паведамі мне. Мама, мамачка родненькая, дзе ты? Вядома, скажу, прыбягу па тваіх слядах і знайду цябе. Доўга хадзіў наш Іванка па лесе, аукаў, аукаў, клікаў матулю, а ў адказ цішыня. Але вось ён выйшаў на палянку, а там дзядуля нейкі дзіўны сядзіць. Адзенне лахмата зялёна незвычайна. Сядзіць і думу думае. Падышоў Іванка да яго. Добры дзень, дзядуля. Дзень добры, добры моладзец. Як цябе зваць, велічаць? Ванькай клічуць. А вас як? А я дзед усявед, усё ведаю, пра ўсё ведаю, пра ўсіх ведаю. Ой, а можа, вы ведаеце, дзе мая мама? А навошта яна табе? Прагаладаўся, і ў хаце няма каму прыбраць, печку няма каму напаліць. Ці яшчэ што трэба ад мамы? Ой, дзядуля, ведаю я, што вінаваты. Мне вельмі сорамна. Мне трэба тэрмінова маму знайсці, каб папрасіць у яе прабачэння. Дзе яна? Дзе, дзе? На барадзе. У бабы Ягі яна. Ой, мамачка. О, гляньце на яго, людзі добрыя, пра маму ўспомніў. Лайдак і абібок. Я ж казаў жа, што вельмі шкадую, што так сябе паводзіў. Я не думаў, што так будзе. Мне б толькі знайсці яе. Не думаў ён. Думаць трэба, перш чым што рабіць. А цяпер вельмі цяжка вярнуць усё назад. Ператварыла баба Яга тваю маму ў стол абедзенны. Чаму ў стол? Дык таму, што табе увесь час яна ежу гатавала, пра сябе не думала, не адпачывала, посуд за табой мыла, прыбірала. Вось баба Яга і зрабіла яе сталом. Цяпер яна карыстаецца гэтым сталом, абедае за ім і вячэрае, і снедае. Трапіла твая маці ў рабства да злой бабы Ягі. Што ж цяпер рабіць? Парай, як маму вызваліць? Закляцце трэба зняць. Але цяжка гэта, ой, цяжка. Там воран сядзіць, які любіць загадкі задаваць. Адгадаеш загадку, воран напіша заклінанне, якое перад сталом трэба прачытаць. Тады чары прападуць, і стол ператворыцца назад у маму. Дзякуй, дзядуля. Жадаю табе поспехаў у тваёй нялёгкай справе, а мне пара ісці далей. Мне самому ни за что не справиться. Я ж дрэнна ў школе вучыўся, чытаць не любіў, таму мала што ведаю. Дзеці, дапаможаце мне? Да. Дзякую, но пайду шукаць стол і ворана. Кар! Кар! Прывітанне, паважаны воран. Як твае справы? Кар! Кар! Што табе да маіх спраў? Кажы, што трэба табе ў лесе? Прыйшоў маму з бяды выручаць. З бяды выручаць? Раней трэба было думаць. Як ты выручаць яе збіраешся? Дык ты дапамажы мне, напішы заклінанне, калі ласка. Я проста так нічога не раблю. А вось люблю загадваць загадкі. Калі адгадаеш, то, магчыма, і дапамагу. Я згодзен, загадвай. А ты ведаеш, што калі хоць адну загадку не адгадаеш, то тут жа з'явіцца баба Яга і з'есць цябе за гэтым сталом на вачах тваёй матулі. Што ж, Так таму і быць. Лепш ужо загінуць, чым без мамы жыць. А дзяцей тут чаму так многа? А гэта мае памочнікі-гледачы. Яны добра вучацца, шмат ведаюць, вось і згадзіліся мне дапамагчы. У іх у кожнага. Эх, яны мяне разумеюць. Ты не супраць, што дзеці дапамогуць мне? Не супраць. Што, я звер які, ці што? Добра, слухайце уважліва і адгадвайце. Грыбкоў сабе насушыць, арэшкаў назбірае, зіма снежком цярушыць, а ёй бяда малая. Што гэта? Ці хто? Правільна, дзеткі, вавёрка. Дарэчы, яна мая сяброўка. На адным дрэве жывём. Яна мяне часта і арэшкамі частуе. Давай хутчэй наступную загадку. Цярпення набярыся! Хутчэй яму трэба! Не даеш мне з разумнымі дзеткамі пагаварыць. Ну, добра. Вось другая загадка. Ён раскажа і пакажа, як жыве планета наша, а няма электратоку, ён без мовы і без року. Што гэта? Ізноў ваша праўда, тэлевізар. На жаль, у мяне яго няма. А там, кажуць, навіны розныя паказваюць, мульцікі. Я так люблю мульцікі. А вы, дзеці, любіце? Добра вам. А мне навіны суседка сарока на хвасце прыносіць. Мне здаецца, што там хлусні больш, чым праўды. Это правда. Калі ласка, паважаны воран, хутчэй, там мама пакутуе, а ты тут байкі разводзіш. Нічога яна не пакутуе. Я б сказаў наадварот. Адпачывае ад дамашняй работы, якую ты на яе навешаў. Але добра, слухайце трэцюю загадку. З гаспадаром сябруе, дом вартуе, ляжыць пад ганкам, хвост абаранкам. Гэта ж мой сябар, сабака. Вось бач, Іван, і ты нешта ведаеш. А вось паспрабуйце адгадаць жартоўныя загадкі пытанні. Гатовы? Так слухайце. Пад які куст заяц садзіцца, калі дождж ідзе? Пад мокрым. Малайцы, дзеткі, вядома ж, пад мокры. А хто лятае без крылаў? Ветер. Конечно ж, ветер. Вось якія, Іван, у цябе сябры-памочнікі. Падыдзі да мяне, а я табе заклінанне на вушка нашапчу. Шчыры дзякуй, воран, і вам, мае маленькія сябры. Але памятай, што заклінанне падзейнічае лишь у тым выпадку, калі ты сапраўды любіш сваю матулю і шчыра прызнаеш свае памылкі. Вядома, люблю, вядома, прызнаю. Ну, тады спрабуй вярнуць сваю матулю. Крыглі, краглі, тарабаглі, хутка, хутка павярніся, стол у матулю пераўтварыся. Матуля, родненькая моя, Ванечка, сыночак. Матуля, прабач мне, я больш ніколі не буду цябе крыўдзіць, дапамагаць табе буду ва ўсім. Ну што ты, сыночак, я даўно табе прабачыла. Ой, якая мілая сцэна! Ці надоўга вас пагляджу? Сачыць за табой, Іванка, буду, а будзеш матулю крыўдзіць, я цябе з'ем, нават без солі. Дзякую табе, бабуля Ягуля, за навуку. Я ўсім раскажу, як трэба матулю любіць. А заўтра пачну патрохі дровы секчы, запасы на зіму гатаваць. Хадзем, сыночак, дадому. Там нас ужо мышка з сабачкам зачакалася. Я ведаю, мамачка, і я цябе вельмі-вельмі люблю. Я цябе тоже люблю. Што, дзеткі, добрую казку мы вам паказалі? Да. І ўсё вы зразумелі? Да. Спадзяюся, засвоілі урок. А будзеце сваіх матуль крыўдзіць, я і вас з'ем. Усіх, каго на сняданне, каго на абед, а каго і на вячэру. Хопіць ужо палохаць, хопіць. Жартую, вядома, але хто ведае, што мне ў голову цюкне? Беражыце вашых мам. Беражыце і не забывайце казаць вашым мамам цёплыя словы і рабіць падарункі, і не толькі ў свята. А мы дзякуем за ўвагу. Выходзіце, Юля.